Зачем я иду наблюдать? Мне важно то, что происходит в моей стране. И хочу посмотреть хотя бы на одном участке, как будет происходить процедура выборов. Хочу, чтобы хотя бы там все прошло безупречно. Если же это будет не так, я непременно сообщу людям об этом. Вот. У меня есть большой опыт наблюдения, как в Беларуси, так и за ее пределами. И поэтому я надеюсь, что смогу правильно наблюдать и компетентно. Ну, я иду, чтобы посмотреть, как на самом деле проходят выборы. Как бы никогда этим не занимался, но знаю, что много фальсификаций. Поэтому хочу убедиться и пойти, увидеть это сам. Как бы мне просто не безразлична судьба моей страны, а в целом смысла никакого нет. Просто зафиксировать, донести до общественности. Как бы только в этом. Ну, чтобы просто люди знали, что происходит в стране. Люди просто ничего не знают и не видят, что происходит. Заўсёды у нас влада кажа, што выбары праходзяць у нас галосна, адкрыта, празрыста. Але на самой справе, як сведчыць назіранне, што гэта все праходзіць наадварот. Парушаецца заканадаўства, ёсць шмат прыкладаў. Справа ў тым, што назіранне дае магчымасць гэтыя ўсе моманты, калі ЦВК заяўляе, што ўсё было добра, высветліць, што было дрэнна. Это першае. Па-другое, заўсёды ўлада даводзіць нейкія лічбы, колькі выбаршчыкаў прыйшло на участкі для галасавання. На самой справе гэтыя лічбы яны вельмі розняцца з тымі, якія бачаць назіральнікі. Мне не безразлична судьба страны, судьба города своего, района. Я уже был наблюдателем и на президентских выборах, и на местных советах, то есть видел все это, как что происходит. Хотя, уверен, результат заранее уже будет известен. Ну, просто у нас люди, большинство, как мне сказали, на выборы сейчас ходят у нас недорогой буфет, как они говорят. А остальное их не интересует. Они даже не знают, какие там кандидаты. То есть, только, как говорят у нас белорусского народа, чарка шквар. И все. А мне не безразлично, например, чтобы ситуация в стране и так уже. Мы молодые, за нами будущее. А в принципе старикам-то понятно, что им уже ничего не надо, кроме как пенсии там, и спокойной жизни. И их это устраивает система, которая сейчас. Я иду назіраннікам на выборах, бо выбораў у нас няма. Люди смяюцца з гэтых выбораў, і люди на выборы не пойдуць. Про гэта гавораць апошнія падзеі, тое, што у Светлагорску высунулі кандыдатам у дэпутаты папугая, а ў Брэсце увогуле козла. І люди ў выборы не вераць, і не будет 50% людей на выборах. Я хочу на свае ўласныя вочы пераканацца ў тым, што насамрэч няма наведвальнасці 50%, зафіксаваць гэта і давесці да міжнароднай грамадскасці. Трэба назіраць таму, што каб паказаць, што сённяшняя ўлада не карыстаецца даверам народу, каб паказаць сапраўдную яўку на гэтыя выбары. Гэта самая галоўная нагода. На жаль, у Беларусі выбары проста ператварыліся у, скажем так, працэдуру дзеля таго, каб прыдаць прызначэнню дэпутатаў нейкі легітымны характар. Але насамрэч гэта ніякая не легітымізацыя, гэта наўпрост проста, каб дзеля простага народу прыхаваць тое, што сапраўды робіцца, што ў нас няма ніякіх выбараў, што тыя людзі, якіх захацелі наверсе, тыя людзі і будуць у парламенце. А тых людзей, якія карыстаюцца сапраўды даверам народу, іх ніхто ў парламент не пусціць. У сувязі з тым, што папулярнасць гэтага выбараў нізкая, як ніколі ў папярэдняй найноўшай гісторыі Беларусі, то памер парушэнняў і фальсіфікацыі, нават фальсіфікацыя проста шчырых будзе прыпісак, будзе беспрэцэдэнтовы у параўнанні з мінулымі выбарамі. Менавіта так, я хочу сказаць, што гэта не фальсіфікацыя, гэта ўжо не фальсіфікацыя, гэта будзе проста прыпіскі. У сэнсе ў тым, што калі наведванне выбараў складзе ў сярэднім 30-40%, прыпіскі будуць двайнымі, там 70-80% будзе паказана у выніку наведвання гэтых выбараў. Менавіта таму наша задача проста зафіксаваць гэты факт. Наўрад ці мы зможам паўплываць на ход гэтых выбараў, ці наогуле ці скараціць колькасць гэтых прыпісак ці парушэнняў.
але просто зафіксаваць яго і да ўсёй як грамадства беларускага, якое яшчэ там не страціла рэшткі нейкіх ілюзіяў, так для сусветнай грамадскасці просто паказаць фактычна, што дадзеныя выбары выбарамі не з'яўляюцца. У гэтым я бачу нашу задачу. Мы не столькі назіральнікі, мы, скажем так, мы сведкі. Мы павінны просто сведчыць о адбыўшымся подлогу. Наблюдателем я иду по одной простой причине, чтобы я мог людям, своим знакомым, друзьям, честно, глядя в глаза, сказать, что выборов нету. Потому что если я не пойду наблюдателем, а буду говорить, что идет фальсификация, мне любой скажет: а ты там был? Я скажу: нет. Ну тогда о чем со мной можно разговаривать вообще? Вот. Чтобы быть убежденным, хотя я убежден, что выборы фальсифицируются, потому что я уже неоднократно участвую наблюдателем в этих кампаниях. Поэтому я и сейчас иду, зная, что идет фальсификация, но чтобы мне смело смотреть людям в глаза. Только по этой причине. Я была назиральника на шматлікіх выборах, і хочу сказати, що присутність назиральника все ж таки з'являється таким стрімлюючим фактом для виборчої комісії. І, докладно, что дробные некие порушения можно, что назиральник может предухилить дробные порушения. Як то, наприклад, в присутності назиральника ні один шалец комісії не дасть у одної руки некалькі бюллетеней по одному паспорту. Я закликаю вас прийти на назирання, бо нельга заставатися у боку от таких важных політичних процесів, які відбуваються в нашій країні. Звісно, ми не можемо повпливати на кончатковий винік, але ніяк проконтролювати ці вибори ми можемо. Стати назиральником вельми просто. Вам потрібно зібрати тільки 12 підписей людей, які живуть на тим же виборчому участку, що і ви, и занести на ваш выборчий участок. И все, и вы назиральник. И у вас есть реальная махчимость поудзельнічаць у важном политичном процессе. Коли есть недовер, так, тады і трэба назирать. Так? А на сённяшні день ситуація, яка відбувається в Білорусі, так, питання назирання – це питання номер один. Ми бачимо вже не перші вибори, так, де улада прикладає немалые намагання для того, каб сфальсифікаваць выборы так, каб яны былі непразрыстыя, так, недоступныя не толькі для назіральнікаў, нават і для грамадства. Так. Мало хто з выбаршчыкаў ведае механізм гэтых фальсифікацый, так, і таму выбаршчыкі веруць, што на самой справе такі працэнт взяў той ці іншы кандыдат, такі працэнт явкі пад тую ці іншую выбарчую кампанію. Я думаю, што як ніколі зараз у той сітуацыі, якая знаходіцца в Беларусі, грамадства, так, патрэбна кантроль за выбарам. Патрэбны кантроль не толькі назіральнікаў, міжнародных, унутраных назіральнікаў, а кантроль і грамадства. Таму што шмат прыкладаў пасля апошніх выбараў назірання, прыкладаў, дзе шмат парушэнняў. Так. Гэтыя прыклады былі выкладзены у спецыяльных дакладах, як міжнародных назіральных, так і ўнутраных. Назіранне дае магчымасць выяўляць парушэнні, якія робяцца пры правядзенні выбараў. І магчымасць іх у далейшым змяняць эту сітуацыю, каб парушэнняў было меней, але в нашай краіне это не назіраецца. Таму, дзякуючы просто міжнароднай супольнасці, магчыма, это калі-небудзь зменіцца і калі-небудзь у нас адбудуцца справядлівыя, чэсныя выбары. Зараз я таксама удзельнічаю у назіранні, таму што я лічу, што трэба даказаць, што ў нас няма гэтых выбараў, што яны фальсіфікуюцца, што яны падтасоўваюцца, што гэтая яўка будзе завышаная. І таму трэба паназіраць, каб усе гэтыя парушэнні мы маглі зафіксаваць. Я лічу, што людзям трэба удзельнічаць у палітычных працэсах і сваю грамадзянскую пазіцыю, сваю кропку гледжання выказваць, але я заклікаю ўсіх не хадзіць на гэтыя выбары і не галасаваць, бо покуль не будзе выбараў, галасаваць не трэба, галасаваць надо тады на вуліцах, на плошчах, а калі ўжо мы дабудземся свабоды і у нас будуць выбары сапраўдныя, вось тады можна хадзіць ды галасаваць. Я лічу, што удзел у назіранні вельмі важная справа, тому што выбары ў нашай краіне праходзяць раз у 4 гады, і ад іх залежыць тое, як мы будзем жыць гэта на наступныя гады. А парламент – гэта ўсё ж такі заканадаўчы орган, які прымае вельмі важныя для нас
законы, тому я лічу, што каб гэты парламент быў абраны сумленна, дэмакратычна і празрыста, трэба нашу ўладу кантраляваць на ўсіх узроўнях, тому што, як і вядома, кіраўніком цэнтра выбаркам у нас з'яўляецца Лідія Ярмошына, якая адкрыта кажа, што яна чалавек Александра Лукашэнкі. Тому і трэба яе пракантраляваць, тому што выбары ў тым заключаюцца, каб перамагалі не людзі, якія ідуць у депутаты ад Александра Лукашэнкі, тых, каго людзі на самой справе хочуць бачыць сваімі прадстаўнікамі ў парламенце. Таму я лічу, што трэба ісці на ўчасткі, перш за ўсё, у участковай камісіі, кантраляваць працэс падліку галасоў. Трэба назіраць. Каб выбары былі свабоднымі і дэмакратычнымі. Бо ад гэтага залежыць наша далейшае жыццё і жыццё нашай краіны. Калі мы грамадзяне сваёй краіны, то мы павінны удзельнічаць у жыцці гэтай краіны. І мы павінны быць адказнымі і за ўладу, якую мы выбіраем, і за ўсё наша жыццё. Ну, назіраць за выбарамі трэба для таго, каб гэта не быў закрыты працэс. Бо трэба разумець вось што на выбарах вырашаецца, хто будзе кіраваць краінай. Вырашаецца далейшы лёс краіны. На жаль, большасць людзей гэта не адчувае. Але, знаеце, сапраўды, мы абіраем дэпутатаў у дадзены момант. Мы абіраем прэзідэнта. І трэба, каб, вось, скажем так, грамадства, яно ведала, што адбываецца, як гэта адбываецца. І каб тыя людзі, якія праводзяць выбары, яны таксама разумелі, што на іх глядзяць не для таго, каб іх там сачыць за імі, выяўляць іх там нейкія памылкі, недахопы і так далей, але каб яны бачылі, што гэта такі адкрыты грамадскі працэс. І дзеля гэтага трэба назіраць, трэба цікавіцца выбарам.